Вітаю вас! Мяне завуць Мацюшка Міхаіл. Вучуся ў пятым класе Жамчужніцкай сярэдняй школы. Вашай увазе прапаную верш Рыгора Барадуліна «Бацьку». Не выйшаў ты і ў гэты раз мяне спаткаць, паднесці рэчы. Ля вечніц толькі зноў твой вяз крануў галінамі за плечы. Ты мне не падасі рукі, глядзіш удаль з-пад шкла партрэта. Ці бачыш, вырас сын які? Скажы хоць слова для прывета. А я чакаў з усіх дарог цябе у 44-м летам. Калоны ні адной не мог я прапусціць за хапкам кветак. Хацелася пачуць: «Сынок!» і крыкнуць радасна: «Тата!» Бацькоўскім быў мне кожны крок. Усё ішлі, ішлі салдаты. Каторы раз сыходзіў снег, дамоў вярнуліся суседзі. Я кожнаму насустрач бег і чуў кароткае: «Прыедзе». Калі ж у крыўдзе мне сябры гразіліся падчас бацькамі, тады хацелася наўзрыд заплакаць шчырымі слязамі. Не плакаў я усім на злосць, бо ў хаце быў адзін мужчына. Не ішоў ты, маці, маладосць, глыбей заворвалі маршчыны. І зараз еду я здалёк, чакаю ўсё, зайду, а маці мне кажа: «Пазнаеш, сынок, вось наша ўся сямейка ў хаце». Паверыць цяжка мне таму, што больш не прыйдзеш ты дадому, а шапку я заўжды здыму перад магілай невядомай.